А зараз я зраблю яшчэ бардзюрчык, каб упрыгожыць да святаў вазончык са сваёю каляднаю зоркаю. Я вось прынесла яе з крамы, яна такая ў самым звычайным пластикавым гаршку, не вельмі так прыгожа выглядае. То зробім адзін танны і традыцыйны спосаб упрыгожвання з дапамогай выцінанкі. Вось у мяне самы звычайны ліст, яго якраз хапае, каб абхапіць мой гаршчочак, а па вышыні трэба, ну вось каб трошки вышэй была, чым мой гаршчок. Загінаю, адрэзваю, а далей буду складваць пад выцінаначку. Вось гэтыя зубы я выразала, каб закласці іх уніз пад донца. Тады стане вось так моя штука і будзе добра трымацца. Вось такім чынам. А саму выцінаначку вось гэту будзем афармляць у верхняй частцы ліста. Для гэтага спачатку складзём свой лісцік вось на роўныя часткі. Удвая, а потым яшчэ раз удвая. Ну і яшчэ разок складу. Ось так вось. Угу. Вось, зверху хочу зрабіць такімі паўкруглымі зубчыкамі. Ось. І на гэтых зубчыках яшчэ выразаць зубчыкі. Ось так. Каб былі як нібы зорачкі. Вось такая атрымалася штука. А зараз не хочацца, каб тут была дзірачка, то я магу яшчэ разочак вось так прышчыкнуць і дзірачку гэтую выразаць. О, такім чынам. Далей буду выразаць ізноў жа трохкутнічкі традыцыйныя па баках. А зараз будзе самы хвалюючы момант, калі разгорнецца уся вось гэтая гісторыя. І паглядзім, што ж тут накалдавалі мае нажнічкі-чараўнічкі. Вось атрымалася так. І зараз абгорнем гэтым гаршчочак. Зубы кракадзілавыя падгорнем пад ніз. Адмыслова я іх пакінула для гэтага і паставім на талерачку. І вось, што у нас атрымалася. Ну скажыце, зусім жа іншая гісторыя, правда? Вось у мяне будзе калядная зорачка у такой вышыванай кашульцы.